Сержант Пунтус зараз вывеў старого чалавека на падставе таго, што ён не ўзяў білет, значыць, не можа знаходзіцца ў зале чакання. Паводле сержанта міліцыі, беларускай міліцыі Пунтуса, у зале чакання чыгуначных вакзалаў могуць знаходзіцца толькі грамадзяне, якія маюць білет на праезд чыгуначным транспартам. Вось так змагаецца міліцыя рэжыму Лукашэнкі з пагрозай каранавіруса. Арыгінальны спосаб ачышчаць тэрыторыю і наводзіць парадак у Рэспубліцы Беларусь.